Вас вітає служба інфармацыі тэлерадыёкампаніі «Гомель». У студыі працуе Вольга Гайдаш. Глядзіце ў гэтым выпуску. Першы ў краіне і адразу рэкордны. Гомель адкрыў лёгкаатлетычны сезон маштабным марафонам. Інвестыцыя ў будучыню. У Гомельскай вобласці функцыянуюць 3 падатковыя класы. Градус ідзе на ўзлёт. У рэгіёне чакаецца пацяпленне. А зараз аб гэтым і іншым больш падрабязна. Лепшае ў рэгіёне. На Гомельшчыне адкрылі абноўленую абласную дошку гонару, куды заносяць лепшыя арганізацыі і прадпрыемствы рэгіёна. Падрабязнасці далей у сюжэце. Свой уклад у павышэнні якасці нашага жыцця уносяць прадстаўнікі самых розных прафесій, ад урачоў і будаўнікоў да людзей, якія працуюць на зямлі. Занясенне на дошку гонару – гэта традыцыя, існуючая дзесяцігоддзі. Сила региона в людях, в их умении работать, брать ответственность и идти вперед. Асаблівая ўвага харчовай бяспецы. У ліку лідараў гаспадаркі Ціхінічы і Крынічнае. І перадавое аграпрамысловае прадпрыемства з амаль пастаяннай прапіскай на дошцы гонару. Саўгаскамбінат «Зара». У скарбонцы яго ўзнагарод за мінулы год перамога ў нарыхтоўцы травяністых кармоў і разам з эксперыментальнай базай Крынічнае першае месца ў абласных спаборніцтвах па вытворчасці прадукцыі жывёлагадоўлі. Достойная оценка труда всего нашего коллектива. Год, конечно, был для коллектива непростой, но благодаря слаженной работе всех специалистов, простых работников, мы достигли хороших результатов как в растениеводстве, так и в животноводстве. Неплохо сработали экономически, но и вот все это, наверное, позволило в очередной раз быть занесенными на областную доску почета. Для экономікі будучыні рыхтуе кадры Гомельскі дзяржаўны універсітэт імя Францыска Скарыны. Тут адкрыліся першы ў рэгіёне цэнтр міжнародных экзаменаў па кітайскай мове, сучасны медыа-цэнтр, лабараторыя па інфармацыйнай бяспецы. Сёлета універсітэт атрымаў званне лепшай установы вышэйшай адукацыі. Университет отметил 95-летие со дня основания, поэтому это было событие, к которому мы готовились в течение года. Ставим цель перейти с доски почета областной на республиканскую. Мы сейчас участвуем в конкурсе «Лучший экспортер года». Мы уже документы направили, поэтому будем стремиться не останавливаться на достигнутом, а к новым высотам. Акрамя таго, першамай прынёс і запаветныя адзнакі якасці лепшым таварам. Рахачоўскі сыр, мазырская соль, гомельскія цукеркі. Лаўрэатамі конкурсу сталі амаль 30 відаў прадукцыі 21 арганізацыі Гомельской вобласти. Сегодня, наряду с теми предприятиями, которые являются постоянными участниками конкурса «Лучшие товары» Республики Беларусь, мы можем смело говорить, что у нас появляются и малые предприятия, предприятия сферы услуг, которые тоже чувствуют, что сегодня без продвижения услуг в качестве, без продвижения услуг аналогичной продукции не может быть никакой конкуренции. Дошка гонару – гэта люстэрка часу, у якім адбіваецца характар Гомельшчыны, працавіты, настойлівы, стваральны. Владислава Галабокіна, Александр Швыдакоў, тэлерадыёкампанія «Гомель». У Гомелі прайшло ўрачыстае ўшанаванне працоўных дынастый рэгіёну. За плячыма кожнай не проста гады сумеснай працы, а сапраўдны лёс, перададзены ў спадчыну. Падрабязнасці ў матэрыяле нашых карэспандэнтаў. Будаўніцтва прадпрыемства «Гомельшко» толькі пачыналася, калі на пляцоўку ў 1933 годзе прыйшла Еўгенія Пракапенка, першая прадстаўніца дынастыі Пракапенка-Шамаевых. Валянціна Шамаева – яе ўнучка, для якой гэты завод заўсёды быў проста наш. Яна вырасла ў пасёлку, дзе ўсе дарогі вялі да прахадной прадпрыемства. І ў 1967-м, пасля школьнага званка, яна нават не думала, куды ісці. Спачатку вадзіцелем, пасля вучобы аддзел працы. І так да пенсіі. Заўсёды побач з тымі, хто плавіў шкло. После окончания школы я пришла работать на завод и отработала на заводе до 2005 года, до ухода на пенсию. Живя в этом поселке, и родители, и все были, ну и куда, собственно говоря, вот так и пошли. Это наш завод. Когда какие-то неполадки сейчас на заводе, то очень болезненно отражается на всем. Бацькі, бабуля, дзядуля – усе працавалі тут. Агульны стаж дынастыі Пракапенка-Шамаевых, а гэта амаль 10 чалавек, больш за 200 гадоў працы. Ім не трэба тлумачыць, што такое пераемнасць. Пляміннік Валянціны Мікалай і яго жонка Светлана сёння таксама выбіраюць родны завод і працягваюць дынастыю. Ни дня не жалею. Мне нравится предприятие. И близко, возле дома, не надо никуда ехать. Единственное стекло промышленность в Беларуси такого масштаба. Ну, как бы никогда не жалел.
И как бы в дальнейшем, я думаю, дальше будем продолжать работать. Сын учится у меня на первом курсе в ИЛГУТе на факультете управления перевозками железнодорожным транспортом. Никто не исключает, что судьба так повернется, и мы придем, конечно, на завод, потому что это та же самая логистика, и как бы у нас тоже отгрузка железнодорожным транспортом производится. Из этого, может быть, мы придем и продолжим дальше нашу династию. Я люблю наше предприятие, я как бы за него болею душой, как бы мне хочется, чтобы оно росло, процветало, как бы, ну, и все было у нас хорошо. Сціплыя, адказныя і шчыра адданыя сваёй справе. Агульная рыса не толькі дынастыі Шамаевых. Такіх сем'яў у Гомельскай вобласці больш за сотню. Педагогі, урачы, аграрыі. Ёсць дынастыі, чый стаж дасягае 400 гадоў. І кожная з іх з хваляваннем і радасцю чакае першамай, як добрую сямейную традыцыю. Мы гордимся тем, что наши предприятия благодарят наши трудовые династии, ценят их, и их опыт помогает воспитывать, сохранять прошлое, ценить настоящее. И, конечно, наша молодежь – это будущее наших династий. Гомельскія дынастыі – гэта гонар горада і рэгіёна. Традыцыі мірнай працы ў 21 стагоддзі – тое, што забяспечвае незалежнасць нашай краіны. Іх ушаноўваюць. Бо менавіта такія людзі робяць нашу незалежнасць трывалай, а будучыню надзейнай. Дар'я Дрожжа, Ігор Марышенка, тэлерадыёкампанія «Гомель». Першы ў краіне і адразу рэкордны. Гомель адкрыў лёгкаатлетычны сезон маштабным марафонам. Сёлета арганізатары ўзялі новую планку. На старт выйшлі больш за 500 атлетаў. Спартыўная геаграфія ўражвае. У горад над Сожам з'ехаліся прадстаўнікі практычна ўсіх абласцей Беларусі. Як пачалася гэта бадзёрая раніца выхаднога дня, ведае Таццяна Пименёнкова. 42 195 метров. Для кагосьці гэта проста лічбы на паперы, а для Анастасіі Панкратавай кошт сённяшняга выкліку. Размінка ўпэўненая, рухі даведзеныя да аўтаматызму, але за знешняй абыякавасцю месяцы трэніровак. Сёння дзяўчына вырашыла сцерці слова «немагчыма» са свайго лексікону і замахнулася на каралеўскую дыстанцыю. Наперадзе паўнавартасны марафон. Марафон мой первый. Почему марафон? Ну, я уже больше года занимаюсь в школе бега. Полумарафоны я уже бегала. Официальных стартов 2 полумарафона. Ну, думаю, что к марафону я уже готова. Настроение отличное. Все меня поддерживают. Друзья, родственники, одноклубники. Поэтому думаю, что все получится. Калі для кагосьці марафон гэта мара, то для Мікалая Літоўкіна гэта планамерны разлік. З той жа жалезнай упэўненасцю, як і марафонцы, Мікалай зацягвае шнуркі перад сваім стартам. Калі ў мінулы раз ён правяраў сябе на трываласць 5-кіламетровай дыстанцыі, то сёння стаўкі падвоеныя. Малады чалавек заявіўся на 10 кіламетраў. Приехал сюда с такой целью активной, классно провести время. Здесь такая классная заряженная энергетика, заряженная атмосфера, заряженные люди, спортсмены разминаются. Все хотят выиграть, победить, показать хорошие результаты. Ну и я тоже хотел к этому, так скажем, прикоснуться, приобщиться и классно провести выходные в компании друзей. Сёлета арганізатары марафону праявілі амаль ювелірную скрупулёзнасць у планаванні. Галоўны прынцып – спорт не павінен перашкаджаць звыкламу рытму жыцця Гомеля. Каб не ствараць нязручнасцяў гараджанам і пазбегнуць транспартных калапсаў, маршрут дыстанцыі на гэты раз прыкметна абнавілі. Для того, чтобы не создавать неудобства населению, которое не принимает участие, дистанция немножко видоизменена, мы не выходим там в одном месте на основную магистраль. Людей у нас больше, мы себе ставили задачу преодолеть в этом году планку 500 человек, в том году у нас было менее, в этом у нас более. География у нас, в принципе, осталась та же по участникам. Но самое главное в этом мероприятии – это отличное, хорошее настроение тех, кто в нем принимает участие. Гомель сёння афіцыйна адкрыў вялікае паляванне за медалямі. Гэтая дыстанцыя не проста чарговая гонка, а першы раздзел легкаатлетычнага сезону ў краіне. Пакуль іншыя гарады толькі рыхтуюць трасы і правяраюць секундамеры, у горадзе над Сожам ужо гучыць стартавы пісталет і тупат сотняў красовак. Секундамеры ледзь паспелі адлічыць першую дзясятку хвілін, а фінішны створ ужо здрыгануўся ад першага трыумфу. Пакуль асноўная група атлетаў яшчэ толькі шукае свой рытм, Захар Бондар ператварае дыстанцыю ў пераможны парад. Готовился, не скажу, что прям к этой дистанции, к этим соревнованиям была общая подготовка, вот и пробежал так. Бежалось, не скажу, что легко, бежал, что-то тяжело. Сегодня непонятно как-то. Вот. Ну вы первые, эмоции какие? Не, я рад, конечно, очень рад.
За мной второй брат пробежал мой. Тоже за него очень рад. Эфект домино ў дзеянні. Услед за першым чэмпіёнам фінішны створ літаральна выбухнуў ад наплыву удзельнікаў. Асабісты трыумф тут здараецца кожную секунду, і няхай не ўсе прэтэндуюць на золата. Для кожнага ў гэтым натоўпе запаветнае дасягненне – гэта перамога над сабой, лянотай і сумненнямі. Очень хорошо бежалось, очень хорошо. Я в том году тоже бежал 5 километров, но было тяжелее. Сегодня все хорошо, я результатом очень доволен. Тренироваться надо, и все получится, и не сдаваться никогда. Это самое главное. С самого начала не очень бежалось, но в принципе все понравилось. Трасса хорошая. Спасибо тренеру. Ну, эмоции зашкаливают, второе место занял. Приехал сюда с братом, он занял первое место. Я рад этому дню, этим соревнованиям. Секундамеры спыненыя, але эмоцыі працягваюць зашкальваць. Галоўны вынік гэтай раніцы не толькі секунды і хвіліны, а цяжар заслужанага металу на грудзях. У гомельскім марафоне няма прайграўшых. Кожны, хто знайшоў у сабе сілы выйсці на старт, на фінішы атрымаў запаветны медаль удзельніка. Для кагосьці гэты трафей стане першым у калекцыі, для кагосьці чарговым пацверджаннем майстэрства. Тацяна Піменёнкава, Уладзіслаў Казлоў, тэлерадыёкампанія «Гомель». Маршрут памяці, адвагі і згуртаванасці. Гомель першым прыняў маштабны марафон, прысвечаны 110-годдзю беларускай міліцыі. Юбілей ведомства адзначаць у сакавіку 2027-га. Да таго часу пройдзе серыя мерапрыемстваў, якія ахопяць усе рэгіёны краіны. Падрабязнасці далей у сюжэце. Палкоўнік Анатоль Васильев шлях у органах унутраных спраў пачаў больш за 30 годдзі таму. Узначальвае адзін з самых адказных участкаў – міліцыю грамадскай бяспекі. Для асабістага саставу падраздзяленняў ён бясспрэчны аўтарытэт, а сёння першы і пакуль адзіны ад нашай вобласці супрацоўнік, чыё імя ўнесена ў кнігу пашаны ведомства. В первую очередь я ощущаю огромное чувство гордости. Гордости за всех сотрудников милиции Гомельской области. За тех сотрудников милиции, которые своим каждодневным, кропотливым трудом обеспечивают безопасность всех жителей и гостей нашей Гомельской области. Если бы не эффективная работа милиции Гомельщины, не было бы этой высокой награды. Больш за стагоддзя ў страі. Увесь гэты час праваахоўнікі ўдасканальваюць тэхналогіі і метады барацьбы са злачыннасцю, адточваюць веды і навыкі. Юбілей міліцыі – добрая нагода ўспомніць вытокі. Беларуская зямля перажыла немало бед, але ў яе заўсёды былі надзейныя абаронцы. 1966 года я в органах внутренних дел. Из них почти 20 лет в уголовном розыске УВД. Занимался раскрытием умышленных убийств и скрытыми дорожно-транспортными происшествиями на протяжении всех жизней. Было трудное время, очень трудное. Транспорта не было. Значит, приходилось пешком ходить. И возможностей таких не было, как сегодня. Но были люди, которые понимали это все, люди, которые работали день и ночь. Сярод ураджэнцаў Гомельшчыны міліцыянеры, якія аддалі свае жыцці падчас выканання службовага абавязку. Узгадаць мужнасць землякоў у барацьбе са злачыннасцю сабраўся асабісты састаў і кіраўніцтва ведомства. Да падножжа мемарыяльнага знака леглі вянкі і кветкі. У межах рэспубліканскага марафону пройдуць урачыстыя акцыі, турніры і сустрэчы. Супрацоўнікі міліцыі з усіх куткоў краіны наведаюць памятныя і знакавыя аб'екты Беларусі. Цель этого марафона, чтобы мы дошли в каждый белорусский город, чтобы все те люди, которые с нами взаимодействуют, кто хочет жить в безопасной, спокойной стране, могли спокойно присоединиться к нашему празднику. Таких желающих оказалось очень много, и 4 марта 2027 года большое количество людей не сможет приехать. Министром было принято решение, что раз не могут люди к нам приехать, значит мы со своим марафоном поедем к людям. Поедем во все города, там, где это возможно. Мы посетим в течение этого года более 20 городов. Адкрыла ўрачыстасці ў Гомелі акцыя «За бяспеку разам». Дзяцей і дарослых чакалі інтэрактыўныя пляцоўкі, выставы рэтра-тэхнікі і службовага транспарту. Приехали с Хойник сюда, мы посмотрели, очень здорово, особенно для нашей молодежи. Это просто супер. Почаще такое, чтобы происходило, потому что это они запоминают, изучают, держат в руках. Мне здесь нравится. Я
попробовал, сесть на квадроциклы, посмотреть на собак военных, посмотреть на автоматы, миниганы. В будущем хочу пойти в милицию. Мне понравились машины милицейские. Нам рассказали, что нужно сделать, чтобы поступить в МВД. Можно действительно воочию увидеть, как белорусская милиция идет в ногу со временем и обновляет арсенал всех сил и средств, которые она использует. Милиционер все-таки у меня ассоциируется с безопасностью, честью и достоинством, потому что это человек, который защищает людей, который помогает им. Кульмінацыя маштабнага свята ў Гомелі – канцэрт зорак беларускай эстрады. У кожным нумары гісторыя службы ў асобах. Тебя я больше не увижу, на утро грянет смертный бой. Служба праваахоўнікаў, гатоўнасць да рызыкі і вернасць абавязку, залог бяспекі і спакою на нашых вуліцах. Наступным маштабны марафон прыме Магілёў. Алеся Федарцова, тэлерадыёкампанія «Гомель». Міністр па падатках і зборах Дмітрый Кійко сустрэўся з навучэнцамі сярэдняй школы нумар 5 Рагачова, дзе ў 2023 годзе адкрыўся падатковы клас. Зараз юнакі і дзяўчаты паспяхова асвойваюць падатковую пісьменнасць, каб у будучыні папоўніць шэрагі супрацоўнікаў падатковай службы. Падрабязнасці далей у сюжэце. Як навучыцца фінансавай пісьменнасці і хто такія падаткаплацельшчыкі? Адказы на гэтае пытанне ўжо ведаюць дзесяцікласнікі Рагачоўскай школы нумар 5. Гэта ўжо другі набор у профільны клас падатковай накіраванасці. Вучні на павышаным узроўні вывучаюць фізіку, матэматыку, англійскую, рускую мову, а таксама наведваюць факультатыўныя заняткі па падатковай пісьменнасці. В налоговый класс я решил пойти, потому что интересует дело с налогами, со всеми финансами и тому подобными вещами. Мы проходили уже много финансовых обложений, всяких вопросов нам задавали, мы на них отвечали. И каждый четверг к нам приходят люди с налоговой и объясняют нам все про налоги, финансы. Было много занятий интересных, много чего узнал. У нас проходит много экскурсий в налоговом классе. Одной из которых, я помню, мы ездили в Гомель, к другому, к Жлобинскому налоговому классу. Было очень интересно. Падатковы клас у Рагачове створаны ў 2023 годзе па ініцыятыве Міністэрства па падатках і зборах. Стаў трэцім у рэгіёне. За гэты час тут ужо выпусцілася 27 дзяўчат і хлопцаў, амаль палова з якіх звязала сваё жыццё з эканамічнымі спецыяльнасцямі. Мы стали одной большой школьной налоговой семьей. Хорошая традиция в этом году новая родилась, когда мы вместе встречаемся с классами жлобинскими, вместе проводим общие мероприятия, встречи. Жизнь в налоговом классе проходит активно, прогрессивно, она интересна детям, она на виду всей школы, и через именно детей налоговых классов мы повышаем свою налоговую культуру, налоговую грамотность. Пачынаць рыхтаваць прафесіяналаў яшчэ за школьнай партай. Міністр па падатках і зборах Рэспублікі Беларусь Дмітрый Кійко адзначыў, што ўзаемадзеянне такога роду пераацаніць цяжка. На працягу навучальнага года навучэнцы сустракаюцца са спецыялістамі, наведваюць прамысловыя прадпрыемствы, удзельнічаюць у акцыях разам з падатковай службай. Оцениваем достаточно высокую эффективность вот такой работы проводимой, потому что та дополнительная база и учебная, и понимание профессии, понимание основ финансовой грамотности, основ экономики, конечно, ребятам дает представление, в том числе в профессиональном плане, помогает с профессиональным ориентированием, как можно раньше стать обладателем этих навыков и знаний, которые необходимы для профессионального успеха в последующем. Напрыканцы мерапрыемства удзельнікаў чакалі квіз-гульня пад назвай «Бітва пакаленняў», у якой сутыкнуліся мудрасць і разважлівасць старэйшага пакалення з энергіяй і запалам моладзі. Пераможцам стала каманда работнікаў падатковай інспекцыі. Уладзіслава Галабокіна, Вольга Гайдаш, Ігор Марышченка, тэлерадыёкампанія «Гомель». Пасля прахалоды вясна нарэшце пераходзіць у рашучае наступленне. Рэгіён апынецца ў зоне ўплыву цёплых паветраных мас, якія прынясуць на Гомельшчыну доўгачаканы камфорт. Начныя замаразкі, якія яшчэ напярэдадні палохалі дачнікаў, па прагнозах сіноптыкаў завяршаюцца. Найбліжэйшыя суткі стануць пунктам адліку для сапраўднага майскага цяпла. Ужо заўтра неба над вобласцю праясніцца, а сонца пачне праграваць паветра з падвойнай сілай. Чакаецца да плюс 21-22 градусаў. Ноч
Уначы таксама стануць прыкметна мякчэй. Тэмпература не апусціцца ніжэй за +7, +10 градусаў. Вецер зменіць кірунак на заходні і паслабіцца. Ападкі малаверагодныя. Такі тэмпературны бонус затрымаецца ў рэгіёне як мінімум на некалькі дзён. На пачатку працоўнага тыдня стане яшчэ гарачэй. Сіноптыкі прагназуюць да +23-25 градусаў. Гэтыя і іншыя навіны вы можаце знайсці ў нашым тэлеграм-канале, а таксама на сайце ў інтэрнэце па адрасе tvr.gomel.by. На гэтым выпуск завершаны. У студыі для вас працавала Вольга Гайдаш. Усяго добрага і да сустрэчы ў эфіры.